У тыя часы бунтавалі не толькі хлопы, бунтавала і старажытная беларуская шляхта, пакрыўджаная новымі парадкамі. У ваколіцах балотных ялін, дзе было асабліва неспакойна, сядзеў кульгавы бацька Яраш Тамет, які падтрымліваў вельмі радавітага беларускага пана Стаха Горскага, якога па ўсім наваколлі называлі ўжо, не саромячыся, каралём. Не выказваў асаблівага захаплення каралём Стахам толькі Раман Яноўскі, моцны магнат, уладар балотных ялін. Кароль папярэдзіў Яноўскага, што гэта небяспечна для яго скончыцца. Раман запэўніў у адданасці. І яны, замацаваўшы давер, змяшалі сваю кроў. Але не вечнай была гэтая клятва. На сэрцы Рамана цямнела іншае — славалюбства і вераломства. Пан Раман запрасіў караля Стаха на паляванне. Тым больш, што прадмет палявання быў вельмі спакуслівы — балотная рысь. Істота, якая ўжо тады была рэдкай у нашых пушчах, а пасля, год праз сотню, зусім знікла, і пра яе нават забылі. З купіны скокнула балотная рысь і збіла каня Рамана, а кароль Стах кінуўся ратаваць яго. Кордам перарэзаў звера па глотцы, але быў адкінуты ў бок ударам звярынай лапы, і Раман разбіў камянём чэрап пачвары. Пасля яны стаялі разам над мёртвым звяром і кляліся ў брацтве. Кароль Стах казаў: «Квіты мы з табой, браце. Ты мне жыццё выратаваў, а я тваю душу выратаваў шчыра». А пасля напаткалі іх паляўнічыя, і вырашылі яны ноч правесці разам у лесе, і яшчэ піць і гуляць. Толькі кароль Стах піў мала, і яшчэ казаў, якімі шчаслівымі ён зробіць усіх, калі сядзе на трон дзедзіч сваіх. Але Раман падышоў з-за спіны і апусціў корд у сэрца караля Стаха. Той клюнуў носам, пасля ўзняў галаву, і твар яго, заліты крывёю, быў як вопь жахлівая да Бога аб помсце. «Зараз трымайся, здраднік! Праклён мой на цябе і на твой чорны род! Хай стане камянем хлеб ля вуснаў тваіх! Хай бясплоднымі будуць жонкі вашы, а мужы захлынуцца ўласнай крывёй!» Бойня была жахлівая, і ўсе паляўнічыя палеглі. Здраднік прытарочыў трупы да ўласных коней і насцябаў іх. Коні, уцякаючы, памчаліся да прорвы. Ніхто не заўважыў, што ў целе караля Стаха яшчэ трымаецца іскра жыцця. І з таго жахлівага статка даносіўся голас: «Д'яблу аддаю душу сваю, бо не дапамагае Бог. Трымайся, Раман! Мы прыскачам да цябе конныя! Дрыжы, Раман! Калаціся, адвечны вораг! Мы прыйдзем! Мы адпомсцім!»